Молитва «Анёл Паньский» с папом Францішкам. Площа Святого Петра, неделя 11 снежня 2016 года. Дорогие браты и сестры, день добрый. Сёння мы цэлебруем третью нядзелю Адвенту, характар якой вызначае заклік святого апостола Паўла. Радуйцеся заўсёды ў Пану. Яшчэ раз кажу, радуйцеся, Пан блізка. Гэта не павярхоўная, выключна эмацыйная радасць, да якой нас заклікае апостал, але таксама і неўласцівая гэтаму свету спажывальніцкая задаволенасць. Не, гэта не тое. Тут маецца на ўвазе больш натуральную радасць, смак якой мы пакліканыя зноў для сябе адкрыць. Смак сапраўднай радасці. Гэта радасць, якая да глыбіні закранае нашу істоту. Калі мы чакаем Езуса, які ўжо прыйшоў, каб прынесці збаўленне свету, абяцаны Месія, народжаны ў Бэтлеемы з Дзевы Марыі. Літургія слова паказвае нам адпаведны кантэкст, які дапамагае спасцігнуць гэтую радасць і жыць ёю. Ісая гаворыць пра пустыню, пра сухазем'е, пра стэп. Гэты прарок бачыць перад сабою слабыя рукі, дрыжачыя калені, разгубленыя сэрцы, сляпых, глухіх і нямых. Это вобраз безвыхаднасці, няўмольнага лёсу без Бога. Але нарэшце гучыць вестка аб збаўленні. Будьце адважнымі, не бойцеся, кажа прарок. Вось Бог ваш, Ён сам прыходзіць і збавіць вас. І адразу ж усё змяняецца. Пустыня квітнее, суцяшэнне і радасць напаўняюць сэрцы. Гэтыя знакі прадказаныя Ісаяй, як сведчанне таго, што збаўленне ўжо прыйшло, здзяйсняюцца ў Езусе. Ён сам пацвярджае гэта ў сваім адказе пасланцам, скіраваным ад Яна Хрысціцеля. Што ж Езус кажа гэтым пасланцам? Сляпыя зноў бачаць, кульгавыя ходзяць, пракажонныя ачышчаюцца, глухія чуюць, памерлыя уваскрасаюць. Гэта не проста словы. Гэта факты, якія паказваюць, як прынесенае Езусам збаўленне ахопліваюць усю істоту чалавека і яе адраджае. Бог увайшоў у гісторыю, каб вызваліць нас ад няволі граху, паставіў свой шацёр сярод нас, каб падзяліць з намі наша існаванне, каб вылечыць нашыя немачы, перавязаць нашыя раны і даць нам новае жыццё. Радасць становіцца плёнам гэтага збаўчага дзеяння і Божай любові. Мы пакліканыя да таго, каб дазволіць пачуццю ўзнёслай радасці захапіць нас, гэтай весялосці, гэтай радасці. Калі хрысціянін не радасны, яму чагосьці не хапае, або ён наогул не хрысціянін. Радасць у сэрцы, радасць унутры, якая вядзе нас наперад і дае адвагу. Пан прыходзіць. Ён прыходзіць у нашае жыццё як вызваліцель. Ён прыходзіць, каб вызваліць нас ад усялякай няволі, унутранай і знешняй.
Менавіта Ён паказвае нам шлях вернасці, цярплівасці і трываласці. Таму што калі Ён вернецца, нашая радасць будзе поўнай, ужо блізка каляды. Прыкметы набліжэння гэтага свята відаць на нашых вуліцах і ў нашых дамах. Нават тут, на плошчы. Ужо стаіць батлейка з ёлкаю побач. Гэтыя знешнія знакі запрашаюць нас прыняць Пана, які заўжды прыходзіць і стукаецца ў нашыя дзверы, стукаецца ў нашыя сэрцы, каб наблізіцца да нас. Яны заклікаюць нас распазнаць ягоныя крокі ў кроках братоў, якія праходзяць каля нас, асабліва найбольш слабых і патрабуючых. Сёння мы запрошаныя радавацца надыходзячаму прыйсцю нашага Адкупіцеля. Мы пакліканыя таксама падзяліцца гэтай радасцю з іншымі, несучы палёгку і надзею бедным, хворым, самотным і нешчаслівым людзям. Панна Марыя, слуга панская, няхай дапаможа нам слухаць голас Бога ў малітве і са спачуваннем служыць Яму ў братах, каб быць гатовымі сустрэць свята Божага нараджэння, падрыхтаваўшы свае сэрцы да таго, каб прыняць Езуса. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mihi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. Udini e ficiamur promissionibus Christi. Gratiam Tuam quesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nunziante, Christi Filii Tui incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus refuntis, requiem aeternam dona eis Domine. Et luxe perpetua lucet eis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Soc nunque nusque in saeculum. Aiutorium nostrum in nomine Domini. Qui feci caelum et terram. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Amen. Cari fratelli e sorelle, Дорогі брати і сестри, ogni giorno sono vicino я кожний день побач з людьми з Алеппо, передусім у молитві. alla gente di Aleppo. Non dobbiamo dimenticare che Нельга Aleppo забывацца è пра una тое, città, што Алеппо — гэта che горад, lì c'è della gente, што там ёсць людзі, famiglie, bambini, сем'і, anziani, дзеці, persone старыя, malate. хворыя. Purtroppo ci На siamo жаль, ormai мы ўжо abituati амаль alla прызвычаіліся да guerra, alla вайны, distruzione, да разбурэнняў. ma non dobbiamo dimenticare Але нам che нельга la забывацца Siria è пра un тое, paese што pieno di Сірыя — storia. гэта краіна з багатай культура, гісторыяй, культурай, верай. Non possiamo accettare Мы не можам che згадзіцца, questo sia negato каб усё гэта dalla было guerra, перакрэслена che è un вайною, cumulo di soprusi якая e di з'яўляецца
нагрувашчаваннем злоўжыванняў і хлусні. all'impegno di tutti, Я звяртаюся з perché si заклікам faccia да una руплівасці ўсіх scelta di людзей, civiltà, каб зрабіць no alla цывілізаваны выбар, distruzione, не sia alla разбурэннем, pace, так sia міру, alla gente di так Aleppo людям e della Алепа і Siria. Сірыі. E preghiamo anche Памолімся per le таксама vittime di за alcuni ахвяраў efferati некалькіх attacchi жорсткіх terroristici che тэрарыстычных nelle актаў, ultime ore якія ў hanno апошнія colpito гадзіны vari paesi. скаланулі розныя краіны. Diversi sono i luoghi, І хоць ma яны purtroppo адбыліся ў unica розных è la месцах, violenza іх, на che жаль, semina аб'ядноўвае morte аднолькавае e насілле, distruzione. што сее E смерць і unica è anche разбурэнне. la risposta, Аднолькавы павінен быць і fede in адказ, Dio e вера ў unità Бога nei valori і адзінства umani чалавечых e і civili. грамадскіх каштоўнасцяў. Vorrei esprimere una particolare Я хачу vicinanza выказаць асаблівую al mio еднасць caro з маім дарагім fratello братам папам Papa Теодором Tawadros II, II e alla sua comunità, патрыярхам Коптскай pregando праваслаўнай per i царквы, morti e і i з яго feriti. супольнасцю, молячыся за загінулых і параненых. Oggi a Vientiane in Laos Сёння ў Вьенцьяне, у Лаосе, абвешчаныя благаславёнымі Марыё Бардзага, святар супольнасці місіянераў аблатаў Марыі Беззаганнай, Павел Тхой Ксюой, светскі вернік, катэхет, і 14 іх паплечніках, забітых за ненавісці да веры. Іхняя гераічная вернасць Христу няхай будзе заахвочваннем і прыкладам для місіянераў, а асабліва для катэхетаў, якія на місійных тэрыторыях вядуць каштоўную і незаменную апостальскую дзейнасць, за якую ім удзячны увесь касцёл. Pensiamo ai nostri catechisti. Узгадаем і пра нашых катэхетаў. Яны робяць так шмат працы, такой прыгожай працы. Гэта цудоўна быць катэхетам. Гэта значыць несці пасланне Пана, каб ён узрастаў у нас. Апладысменты катэхетам, усім. Я сардэчна вітаю ўсіх вас, дарагія пілігрымы з розных краінаў. Сёння першае маё прывітанне скіравана да дзяцей і падлетак Рыма, якія прыйшлі, каб атрымаць традыцыйнае благаслаўленне дзетачак, арганізаванае рымскімі парафіяльнымі араторыямі і каталіцкімі школамі. Дарагія дзеці, калі вы будзеце маліцца перад каляднай батлейкай разам з вашымі бацькамі, папрасіце дзіцятка Езуса, каб ён усім нам дапамог любіць Бога і бліжняга. Памятайце таксама памаліцца за мяне, як і я памятаю пра вас. Дзякуй. Saluto i docenti Вітаю выкладчыкаў Сіднейскага каталіцкага універсітэта, хор кляштара Грыжо з Партугаліі, вернікаў з Барб'янелло і Кампабассо. Усім жадаю добрай нядзелі. І не забывайцеся маліцца за мяне. А дзецям і падлеткам я хачу яшчэ штосьці сказаць. Нам хочацца пачуць ваш спеў. Да пабачэння і смачнага абеду. Спявайце.